Вы глядзіце і слухаеце канал «Гісторыя на свабодзе». З Прагі вас вітае Сергей Абламейка. Як мы можам пачуць галасы сялян з глыбіні стагоддзяў? У якіх дачыненнях былі сяляне і шляхта? Якія правы мелі сяляне насамрэч? І што такое сялянская культура? Пра гэта і пра іншае мы пагаворым з аўтаркай больш 150 навуковых прац, кандыдатам гістарычных навук Натальяй Сліж. Добрый день, Наталья. Добрый день, шановное гаспадарства. Рада з вами сёння размаўляць пра вельмі цікавую тэму, пра шляхецтва, пра сялянства, якое заўсёды актуальнае для нашай гісторыі. Ну і маё першае пытанне да вас такое. Французскі гісторык Эммануэль Леруа-Ладзюры напісаў вялікую кнігу пра жыццё, побыт і духоўную культуру сялян адной вёскі ў канцы 13-го, пачатку 14-го стагоддзяў, толькі за 30 гадоў. Зрабіў ён гэта на падставе пратаколаў допытаў сялян у інквізіцыі. А вось беларускія гісторыкі пераважна сцвярджаюць, што нашы сяляне маўклівыя, яны як бы гістарычна маўчаць, бо ад іх не засталося ніякіх дакументаў. Ці так гэта? Ну, насамрэч, гэта не так. Адзінае, што для таго, каб знайсці дакументы, звязаныя з сялянствам, гэта трэба вельмі шмат перагледзець іншых дакументаў. Як правіла, гэта дакументы, звязаныя з шляхецкай маёмасцю, гэта інвентары. Напрыклад, падчас продажу складаўся цэлы спіс людзей, якія насялялі тыя ці іншыя вёскі, якія ўваходзілі у маёнтак, і пры продажы праводзіўся поўны перапіс насельніцтва, і прычым узгадывалася, якая сям'я. Праўда, вельмі часта пазначалася толькі адзін гаспадар, гаспадыня, імя яе не пазначалася. Таксама сяляне маглі выступаць у якасці сведак. Напрыклад, калі былі праблемы з межамі, і трэба было выставіць новыя межы, і для гэтага звярталіся да сялян і апытвалі, вот дзе тая ці іншая капа стаяла, і для таго, каб правесці новыя, больш дакладныя межы. Таксама яны маглі выступаць і ў крымінальных справах, калі трэба было зразумець, якое было злачынства, хто яго здзейсніў. І сказаць, што маўклівыя сяляне не. Дакладна запісвалось цытаванне, было іх прамовы. Ну і таксама у большасці гэта, калі мы кажам пра сялянскія суды, гэта купныя суды. І, канешне, яны больш сабіраліся, калі была некая надзвычайная сітуацыя, злачынства, і тады таксама яны выказваліся пра той ці іншы выпадак. Купныя суды, у асноўным, яны былі звязаныя з крымінальнымі справамі, а таксама з рознымі відамі злачынства па чараўніцтву. І вось, конечно, тут спецыфіка дакументаў. Калі б, напрыклад, у нас захаваліся такія дакументы, як тэстаменты, даравальныя запісы, дзённікі, яны зусім па-іншаму бы прадстаўлялі жыццё сяляніна. Аднак нават гэтыя дакументы, яны даюць нам магчымасць, напрыклад, прадставіць побыт, якія былі сялянскія хаты, якая была вопратка, якая была ежа. Так што сказаць, што цалкам маўклівыя не. Але то, што трэба прыкладаць намаганні, каб зрабіць рэканструкцыю сялянскага жыцця, гэта да. Ну і выглядае, што яна яшчэ не зробленая. Прынамсі, такіх кніжак нейкіх спецыяльных у Беларусі я не ведаю. Я якраз збіраўся ў вас спытацца пра гэта. Вось вы пералічылі суды, дзе сяляне выступалі сведкамі. Ну, а копны суд, ён і саміх сялян судзіў. Так што там ёсць, відаць, нейкія падрабязнасці. І гэтыя дакументы, відаць, вам трапляліся на вочы. Што з гэтых дакументаў, якія высновы можна зрабіць? І якія былі нашы сяляне? Якімі былі іх паводзіны? Рэальнасць, быт? Можна такія высновы рабіць з тых дакументаў? Ну, з гэтых дакументаў мы можам рабіць высновы толькі па пэўных спецыфічных рэчах, таму што это ўсё роўна віды злачынстваў, а не звычайны стан. І зразумела, тут мы пра што можам казаць? Менавіта пра побытавыя такія рэчы, можам казаць пра канфлікты ў сялянскім асяроддзі, таму што, напрыклад, на судзе маглі разбіраць, вот, магу прывесці
Прыклад такой, што маглі разглядаць здраду. Вот селянка здрадзіла свайму мужу, а ён яе выгнаў з хаты, бо здрадзіла яна з яго братам. Што яна зрабіла? А яна падпаліла гаспадарчыя пабудовы. А гэта была восень. А пажар кінуўся на суседнія дамы. І каля 6 гаспадарак спалілі. Зразумела, што і супраць яе была сабрана судовая справа, і на выніку яе прысудзілі, хацелі спачатку на смерць, а пасля прысудзілі проста да выгнання з паселішча. Вот такія сітуацыі, я не магу сказаць, што яны частыя, але вось яны бываюць, яны паказваюць паводзіны ў галіне шлюбных адносінаў. Для таго, каб увогуле суцэльна разглядаць сялянскае жыццё, то тут, канешне, вельмі часта мы бачым адносіны ад іншых прадстаўнікоў, як шляхта іх характарызавала, напрыклад, як яна ставілася да сялян. Мы можам гэта сустрэць у дзённіках, але скрайне рэдка. Або, напрыклад, назіранні замежнікаў, якія казалі, што нашы сяляне вельмі занядбаныя, запрыгнечаныя. Тут можна сказаць і з гэтага боку. Але зноў жа, калі мы кажам пра сялян, сяляне ў 16, 17, 18 стагоддзі, гэта, канешне, іншыя сітуацыі, і зразумела, што яе трэба вывучаць для кожнага стагоддзя па-рознаму, таму што, напрыклад, у 17 стагоддзі сяляне з'яўляюцца у іншай ролі, як удзельнікі вайны, яны і падтрымлівалі казацтва, і яны выступалі супраць шляхецтва, калі маскоўскае войска ўвайшло на нашы тэрыторыі ў 1654 годзе, а пасля яны перайшлі супраць маскоўскага войска, выступалі. Таму, гледзячы, якую задачу ставіць даследчык і якія пытанні да крыніц, то і можна вывучаць, таму можна розныя аспекты і сямейныя, і побытавыя, і адносіны з іншымі саслоўямі. Все гэта можна вывучаць. Ну, агулам можна, відаць, зрабіць выснову, што беларускія гісторыкі ўсё ж недапрацоўваюць з папулярызацыяй гістарычных ведаў, бо шмат хто, відаць, з нашых слухачоў не ведае, што, нягледзячы на прыгон, сяляне ўсё ж валодалі пэўнымі правамі. Гэта былі людзі, асобы. Яны, напрыклад, былі ўладальнікамі сваёй нерухомай маёмасці, спачатку ўсёй, пазней часткі. Яны, нягледзячы на адсутнасць адпаведных юрыдычных нормаў, усё роўна свабодна прадавалі і куплялі надзелы зямлі, абменьваліся імі. Маглі браць крэдыты, даваць пазыкі. Вы ўжо сказалі, што яны былі сведкамі ў судах, і іх прысяга прызнавалася. Так што гэта ні ў якім выпадку не былі рабы. Можна сказаць, што гэта не былі маўклівыя сведкі гісторыі, яны таксама яе стваралі і былі яе ўдзельнікамі. І от як, на вашу думку, данесці гэта ўсё да сучаснага паспалітага беларуса? Ну, тут у гэтым плане таксама могуць людзей чытаць артыкулы, таму што на сённяшні дзень нашы працы даследчыцкія, яны даступныя ў інтэрнэце. Многія часопісы робяць онлайн выданні. Ну і таксама у кожнага з гісторыкаў ёсць свае старонкі на розных навуковых пляцоўках, дзе яны таксама ставяць свае навуковыя артыкулы. Але ў любым выпадку можна знайсці гэтую інфармацыю, таксама, напрыклад, і Улашчык пісаў пра сваю вёску. А з другога боку і самі людзі могуць заняцца сабою, пачаць у першую чаргу размаўляць са сваімі дзядамі, бабулямі. І, напрыклад, калі я спрабавала аднавіць сваю гісторыю сваёй сям'і, у першую чаргу стала размаўляць са сваімі сваякамі. І як не дзіўна, у маім сялянскім асяроддзі гістарычная памяць захавалася да пачатку 19 стагоддзя. Яны памяталі, хто імі валодаў пасля, калі яны сталі дзяржаўнымі і гэтак далей. Таму у гэтым плане і людзі самі павінны цікавіцца тым, што адбываецца, нейкімі даследаваннямі. І, канешне, тут яшчэ вельмі важную ролю адыгрывае і медыа. Часцей трэба падымаць розныя пытанні і ў сродках інфармацыі, і не толькі звязаныя з гісторыяй палітыкі, але і звязаныя з рознымі рэчамі, у тым ліку і з гісторыяй сялянства, мешчанства. І больш
розныя тэматыкі уводзіць у такую медыйную прастору. Добра, далей у мяне да вас будуць пытанні што да якасных ацэнак гістарычных рэалій. Вот на вашу думку, ці можна сказаць, што так званая шляхецкая культура, ці культура шляхты, у тым ліку матэрыяльная культура і культура побыту шляхты, гэта насамрэч звычайная беларуская сялянская культура? Агульна, мы ж таксама павінны разумець, што шляхта не з'явілася ніадкуль. То, што ў 16 стагоддзі з'яўляецца цудоўная легенда, што яны ад Рыму яны выратоўваліся, пасля яны патрапілі на тэрыторыю Вялікага княства Літоўскага. Гэта звычайныя легенды, якія ўласцівы для вышэйшага грамадства. Або так, як толькі шляхціч атрымлівае набілітацыю, пра першага продка мы можам знайсці толькі легендарныя рэчы, таму паходжанне многіх шляхецкіх родаў так і застаецца да канца невывучаным. Сама шляхецкая культура і ўвогуле як атрымлівала шляхецтва, гэта у большасці за вайсковыя дзеянні, за то, што спачатку это быў чалавек ніжэйшага стану, ён ішоў у войска і за свой унёсак у баявых дзеяннях ён атрымліваў зямлю. Калі казаць цыкл існавання шляхецкай і сялянскай гаспадаркі, ён рэальна сельскі. І ўвогуле наша краіна ў большасці гэта была аграрная краіна, якая залежала ад сельскагаспадарчых працаў. І таму гэтыя элементы сялянскасці, нават не столькі сялянскасці, а сельскагаспадарчай культуры, якая залежала ад сезона, гэта пачатак у вясну сельскіх прац, летнія сельскія працы, яны цалкам былі аднолькавыя і для шляхецкай, і для мяшчанскай, і для сялянскай культуры. Акрамя таго, шляхціч для таго, каб разумець, што адбываецца у яго маёнтку, таксама павінен быў разумець асаблівасці сельскай культуры, сельскагаспадарчых прац. Невыпадкова былі вельмі папулярныя выданні пра вядзенне гаспадаркі. Бо што такое гаспадарка? Гэта і выраб і сыроў, і піва, і гарэлкі, і гэтак далей, і правільна ўмець пасеяць, і даглядаць за жывёлы. І это все таксама ўласціва было шляхецтву. Аднак, канешне, гаспадарка шляхецкая, гаспадарка сялянская — это дзве розныя рэчы. І другі таксама момант, не толькі аб'ёмы у шляхецкай і сялянскай гаспадаркі. Сам шляхціч, калі ён меў вельмі буйныя ўладанні, ён сам не працаваў у адрозненні ад селяніна. І тут істотная рэч. Аднак сам па сабе рытм жыцця, ён у многім быў падобны, і нельга, канешне, сказаць, што гэта блізкая культура, але гэта культуры адна і другая, якія ведалі пра сяляне, ведалі пра шляхту, шляхта пра сялян, і яны ўзаемадзейнічалі. І гэта былі тыя рэчы, якія існавалі побач. Ну, а калі ўзяць календарныя святы, тое, што народны календар, які з хрысціянскім пераплецены, груба кажучы, радаўніца ці дзяды спраўляліся ж і ў шляхецкіх дамах, ды і сам дом шляхціча быў часта не шмат адрозніваўся ад хаты. Але вот это элементы духовнай культуры, як вы лічыце, і фальклор, напрыклад, тое самае? Канешне, ён быў, напрыклад, можна знайсці у розных такіх, як называлася, сильварэрум, такія нататкі, сустракаюцца народныя спевы ў 17 стагоддзі, напрыклад, Крыштаф Завіша ён запісваў, або народныя прымаўкі, прыказкі ў яго ў нататках сустракаюцца. І таксама яны ўдзельнічалі ў святах. Я знайшла, як шляхта святкавала купалле. Такое свята, якое захавалася і да сённяшняга дня. А захавалася інфармацыя дзякуючы таму, што ксёндз паскардзіўся на шляхцянку, і пры гэтым это адбывалася ў шмянскім павеце, ён на яе падаў скаргу, што на пропаведзі ён сказаў не святкаваць гэта язычніцкае свята. Што яна робіць? Яна раскладае вялікае вогнішча побач з касцёлам, туды прыязджаюць яе суседзі, падданыя, і яны ўсю ноч святкуюць гэта свята.
Гэта так абурыла ксяндза, што у іх было такое вогнішча, што ледзьве касцёл не спаліла. Ну, вынікі скаргі я не ведаю, атрымалася знайсці толькі гэтую скаргу. Таму шляхта абсалютна ведала гэты народны каляндар і нават святкавала. Толькі што такія дакументы яскравыя не заўсёды мы можам знайсці. Аднак гэтыя традыцыі народныя захаваліся і часамі яны асуджаліся, напрыклад, святарамі. Вот купальня адназначна асуджалася, і не адзін раз это сустракаецца у пропаведзях там або ў рэлігійнай літаратуры. Бачыце, і тым не менш беларусы дагэтуль яго святкуюць. І прымеркавана яно, дарэчы, да царкоўнага календара цяпер. Добра, і далей якасныя ацэнкі паспрабуем рабіць. Як вы ставіцеся да сцвярджэнняў ідэолегаў так званага ліцвінства аб тым, што культура Літвы, вось той Літвы, якая існавала яшчэ ў 19 стагоддзі, і адпаведна культура шляхты, гэта высокая арыстакратычная культура, а сяляне гэта нейкія вясковыя этнаплебеі, якія цягнуць Беларусь у Расею. Як бы проціпастаўленне ідзе сяляне рускія, беларускія, а шляхта, значыць, ліцвінская і вельмі культурная. У гэтым плане, калі так падзяляць культуры, гэта шлях у канфлікт і ў нікуды. І я ніколі не лічу, што, напрыклад, шляхецкая культура больш высокая за сялянскую, або, напрыклад, быць прыхільніцай выключна сялянскай культуры. Гэта ніколі не прыводзіць да нармальнага стаўлення да сваёй спадчыны. Таму што калі вы прыедзеце ў еўрапейскія краіны, то там нармальна людзі будуць лічыць, што гэта іх. І сялянская культура, і мяшчанская культура, і высокая культура. Я маю на ўвазе культура набілітэту. І гэта такой вельмі важны момант, бо, напрыклад, такія рэчы з ежы, яны становяцца пасля моднымі і уласцівымі вось культуры краіны. Як, напрыклад, піца у Італіі. Гэта ж ежа для бедных была. А пасля яна вось зараз становіцца брэндам усёй Італіі. І тое самае займацца падзелам і казаць, што што-то больш высокае. Трэба браць і тое, і другое, і на сённяшні дзень мы і шляхта, мы і сяляне, мы і мяшчане. Я так лічу. Гэта, конечно, штучнае проціпастаўленне, таму што у еўрапейскіх краінах народны касцюм – это найперш сялянскі касцюм, які сёння носяць усе слаі грамадства ў часе вялікіх святаў. Скажем, уся Баварыя апранаецца ў народныя строі, якія лічацца нацыянальнымі строямі. Мне даводзілася бываць у мястэчку Гамінг у Аўстрыі, дзе жыве яго былы ўладальнік і замку мясцовага, і ўсё. Сам замак ён аддаў нейкаму універсітэту, а мае там толькі кватэру. І я бачыў, як на вялікія святы ён апранаецца ў нацыянальны аўстрыйскі строй, значыць, сялянскі строй. Так што, конечно, відавочна нам спрабуюць навязаць нейкую сацыялігізацыю наадварот. Бальшавікі рабілі адно, а зараз вот іншае. Добра. І яшчэ ў мяне да вас такое пытанне. Я памятаю, як прафесор Вольга Дадзіёмава, гісторык беларускай музыкі, шмат пісала пра гэта і захаплялася, што менавіта сяляне захавалі шмат гарадской і арыстакратычнай музычнай культуры, што і да сёння даследчыкі ездзяць і запісваюць, напрыклад, ад народных музыкаў канты, напрыклад, 17 стагоддзя. Так пытанне да вас, што сяляне захавалі для нас, для цяперашніх пакаленняў беларусаў? Ну, у гэтым плане я магу таксама выказаць толькі захапленне па многіх момантах, у тым ліку і музычных, таму што музычная скарбніца наша проста агромная, і пра гэта сведчыць вельмі шмат экспедыцый. І сяляне для нас рэальна захавалі вельмі вялікія пласты, таму што
чаму, напрыклад, можна сустрэць канты і іншыя праявы высокай культуры, нават калі вы параўнаеце вясельныя звычаі. Вось браць шляхецкія весельныя звычаі, паступова яны ж уходзілі пэўныя моманты і ў сялянскую культуру. Таму калі яе вывучаць больш уважліва і звярнуць увагу, адкуль што пайшло, то вельмі шмат рэчаў можна пабачыць і з мяшчанскай культуры, і з шляхецкай. І чым яшчэ важна сялянская культура? Яна вельмі кансерватыўная, яна вельмі цяжка паддаецца зменам. І калі ўжо штосьці трапляе ў гэту культуру, то яно сапраўды захоўваецца з пакалення ў пакаленне і перадаецца вельмі і вельмі доўга. І чаму, напрыклад, у канцы 18-го, пачатку 19-го стагоддзя этнографы проста захапляліся тымі цікавымі творамі, якія яны знаходзілі ў сялянскай культуры. І адзін з маіх любімых этнографаў — это Федароўскі, у якога вельмі шмат цікавых рэчаў з сялянскай культуры. І таму захавалі яны рэальна вельмі вялікія аспекты з розных рэчаў. Пытанне да даследчыкаў, што мы ўмеем у гэтым прачытаць, як мы ўмеем гэта правільна вывучаць і прааналізаваць, апрацаваць і данесці. Таму што этнаграфічныя рэчы да сённяшняга дня яны маюць агромнае значэнне, і спадчына сялянская — гэта не толькі для этнаграфіі, для гісторыі, для сацыялогіі, для музыкі і для іншых галін ведаў вельмі важная. Дзякуй, Наталля, за гутарку. Дзякуй таксама вам. Вельмі было прыемна паразмаўляць. На сувязі была кандыдат гістарычных навук Наталля Сліж. У Празе для вас працаваў Сергей Абламейка. Мы працягнем нашу размову праз тыдзень і зоймемся непасрэдна шляхтай.